Похваленный Иисус Христос. Приглашаю всех деток сюда поближе. Ходите сюда, помолимся все вместе. Ходите, поприветствуем Пана Иисуса и Матку Божию. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, дорогие детки, вітаем на сённяшняй супольнай Эўхарыстыі, супольнай святой мшы. Мы прыходзім, каб шукаць скарб. У кожнага з нас ёсць свой скарб. Аднак самым галоўным скарбам гэта з'яўляецца Езус Христус, якога мы заўсёды праз усё жыццё шукаем. Поэтому сёння асаблівым чынам будзем праслаўляць Пана Бога, праслаўляць Езуса Христа. Будзем прыносіць да Яго свае просьбы, малітвы. Асаблівым чынам я буду маліцца ў інтэнцыі лісіцы Артёма і таксама Уладзіміра, якія святкуюць свае дні нараджэння. Артём святкуе 10-й дзень нараджэння, Уладзімір 45-й. Буду прасіць для іх Божага благаслаўлення, каб Бог заўсёды чуваў над імі, вёў па жыцці, таксама аберагаў. А каб нашы інтэнцыі былі прыемныя Богу, перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Анну Марыю, усіх ангелаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen.
Помолимся. Боже наш Ойче, прийди на допомогу Твоєму народу, подаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, Маті милосердности, праз її заступництво Он отримав Твою милосердность, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання первої книги Володарства. У тыя дні у Гібеоне з'явився воин Соломону уночі падчас сну і сказав: «Что хочешь, каб я дал тебе?» И сказал Соломон: «Теперь, Пане мой Боже, ты поставил королем слугу твоего замест батьки моего Давида. Але я молоды и недосведчены, каб владарить. И вот слуга твой сярод народа твоего, який ты выбрал, народа такого великого, что яго нельга полічыць і перапісаць. Тому дай слузе твоему серце, якое будзе разумець, як кіраваць народам, каб адрозніваць добро і зло. Бо хто ж можа кіраваць таким великим народам, як твой?» І сподобалося пану тое, аб чым Соломон попросіў яго. Тады пан сказаў яму: «Паколькі ты попросіў сабе гэта, а не прасіў доўгага жыцця, багацця або згубы сваіх ворагаў, але попросіў розуму, каб умець судзіць, то я зраблю паводле слова твайго. Я дам табе такое мудрае і разумнае сэрца, якога не было да цябе ні ў кого і не будзе пасля цябе. Гэта Слово Божие». Як же люблю я Твой закон, о Пане, як же люблю я Твой закон, о Пане. Я сказал, молюсь, Пане, заховать Твои словы. Закон в устно Твоих для мяне лепший, чем множество золота и сребра. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Милость Твоя нехай мяне сутешає, як сказав Ты слузе своему. Милосердность Твоя нехай прийде до мяне, и я буду жить, бо закон Твой сутешение мое. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Тому я люблю Твои заповеди больше, чем золото чистое. Тому керуйся усими загадами Твоими и ненавижу кожный шлях лживый. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Цудовные свідчення Твоє, тому заховує їх душа моя. Открытие слов Твоих освятляє и дає разумение простым. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, ми ведаем так само, що тим, хто любить Бога, покликаним по Його постанові, усё содейничає ділі добра їхнього.
Бо каго ён наперад пазнаў, таго і прадвызначыў быць падобным да вобраза сына свайго, каб ён быў першародным між многімі братамі. А каго прадвызначыў, таго і паклікаў. Каго паклікаў, таго і апраўдаў. А каго апраўдаў, таго і ўславіў. Што ж скажам на гэта? Калі Бог за нас, хто супраць нас? Той, які сына свайго не пашкадаваў, але аддаваў яго за ўсіх нас, як жа нам не дасці разам з усім усяго. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный Ты, Отче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таямницы володарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Chwała Tobie, Panie. У той час Jezus сказаў народу: «Валадарства нябеснае падобнае да скарбу, схаванага ў полі, які знайшоў чалавек і ўтаіў. У радасці ад гэтага ён ідзе і перадае ўсё, што мае, і купляе гэтае поле. Яшчэ валадарства нябеснае падобнае да купца, які шукае прыгожых пярлін. Знайшоўшы адну каштоўную пярліну, ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе яе. Валадарства нябеснае падобнае таксама да нерата, закінутага ў мора, што збірае рыбу ўсялякага кшталту. Калі ён напоўніўся, яго выцягнулі на бераг і, сеўшы, добрае сабралі ў посуд, а благое выкінулі вон. Так будзе пры сканчэнні свету. Выйдуць анёлы і аддзеляць ад праведнікаў благіх і кінуць іх у вогненную печ. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Езус спытаўся ў іх: «Ці зразумелі вы ўсё гэта?» Яны адказалі яму: «Так». Ён жа сказаў ім: «Вось чаму ўсялякі кніжнік, навучаны пра валадарства нябеснае, падобны да гаспадара, які выносіць са скарбніцы сваё новае і старое». Гэта Слова Пана. Хвала Табе, Христе. Хваленый Иисус Христос. Трошки я сегодня с вами поговорю. Меня зовут Сонц Артур. Ну, может, кто помните, что когда-то тут в 2014 году фікарем так само был. Але в особливий спосіб, може, сьогодні ми з вами углядаємося у незвичайний образ. Дети, бачите? Что у нас тут находится? Что незвичайно у нас тут стоит? Ну, давай. Картина. Давайте назовем эту картину образом. Образ, а кто на выяве на этого образа, на этом образе? Кто намалеван? Как вы думаете, кто? Говорите, говорите, не стесняйтесь. Взрослые тоже могут помогать там. Ну, кто у нас намалеван? Маті Божия. Хорошо, Маті Божа. А як ще ми називаємо Маті Божа конкретно? Вострабрамська. А ще як називаємо? Мария, само собой. То Мария, ми знаємо, як її зовуть. Маті Божия, Вострабрамська. Яка ще? Милосердная. Правда, Маті Божия, милосердная. Мы докладно ведаем с вами этот образ. Дети, вы бачили когда-то этот образ вообще? Где вы его могли бачить? Ну, где? Ну? У костёле, у якім? У нашым? А дзе? Тут? Калі мы з вами паглядзім сюды, куды? Налево, правда, сюды мы паглядзім, тут таксама такі самы абраз. Так? Цікава, две Маткі Божие ў нашым касцеле. Цуд, правда? Две Маткі Божие. И она называется, правильно вы сказали, Маті Божия Вострабрамская.
А чому ми сьогодні її тут поставили у таким особливым месте, правда, у костеле, посеред костела, як вы думаете? Чему? Ну, скажи громче. Сегодня какой-то особенный день. Какой-то сегодня особенный день. А какой вы считаете день особенный сегодня? Ну, давай. Именины Анны. Кстати, Мать Божия пришла до Анны, правда, это ее бабушка. Да, правда, это назовем ее так, правда. Сегодня мы святкуем разом с Марией, что? Именины Святой Анны, так? То значит, Мать Божия пришла на честь Святой Анны, правда. Сегодня правильно сказала, молодец. Сегодня Святой Анны, але перед усім мы вітаем сегодня яе, Марию, правда? И она до нас сегодня приходит. Давайте мы поговорим, кто такая Мария в Огуле? Вот мы часто говорим, Матка Божия, правда, дети? Как вы думаете, кто такая Мария в Огуле? Это мать Иисуса, Мать Божия, все правильно. Мать Божия. А яна, скажите, коли ласка, з'являється маті тільки Єзуса чи ще когось? Кого? Іди сюди. Мать у всех нас. І маті у всіх нас. Самое дорогое для нас хто? Мама? Любите своїх маму? Много вони тут вас з мамами прийшли сьогодні чи з папами? А кого більше любите, маму или папу? Маму більше любите? А хто папу більше любить? Вы вдвоем только папу больше любите? Ну, всяк бывает, правда, у семьи. Кто-то любит маму, кто-то любит папу, конечно. Хорошо, а если папа кричит громко иногда дома, нас воспитывает, то куда мы убегаем? В угол убегаем? Ну, можно и в угол убегать. Но это если тебя уже нема кому боронить. Бо если мама тебя не оборонит, ну, то ты должен убегать, надо вообще с хаты тогда. Куда убегать? От ремня. А тебя часто бьют? А кого еще ремнем бьют? Тебя? Ну, видите, а кажут, детей не маете, кто их воспитывает. Все по-разному воспитывать, правда? А либо всегда нас бьют не с того, что злятся, правда, потому что мы что-то уробим. Правда? Как обычно. Как обычно, что-то мы вытворим, потом нас бьют, потом мы жалеем и плачем. Но обычно, если кто-то на нас кричит, мы кому-то убегаем. Если на нас кричит мама, мы убегаем к кому? К папе, правильно? А если кричит папа, то кому убегаем? К маме? Так и мы с вами, как христиане, если мы на нас пан Бог будет обижаться, то что будет с нами? Куда мы будем утекать? До Марии, правда, до матки. Помните эту песню? «Якой отец разгневанный сече, счастливый, кто до матки утече». Пам'ятаете эту песню? Правда, старая песня, это старожитная, которую мы зараз спевали. «Счастливые те, кто утекают до Матери Божией». И она заступница наша, правда? И она берегає нас. Коли мы от Пана Бога получаем втык? Коли что робим? Коли грошим, так? Да, чи не? А мы часто грошим? Ну ладно уже. Не. Ага. Все мы грешные с вами. Все такие святые тут пришли. Это вас всіх сфоткать на образ повесить. Тоді можна справді глядіти на усіх, правда, всі ми з вами грешники. Я грешник, і Ксьонс Мартин грешник, і всі ви грешники. Я прzepraszam. Ну, може, Ксьонс Мартин ще молодий не грешник. Але... Не. І в особливий спосіб, правда, ми всім з вами грешниками, тому утікаємо до кого? До Маті Божої, правда, і вона наша заступниця. Ми до її звертаємося, і вона нас заступається за нас. Це правда, так було завсюди. І вона єдина, хто допомагає навіть тим душам, які терплять у пеклі, правда. І вона заступається в будь-який момент. Понятно, що вона не допоможе тим людям. Але тим не менше, вона в будь-який момент, правда, приходить до нас. І вона для нас є прикладом. Яким? У служенні, правда. Поглядіть, діти, напевно, ви в своєму житті бачили много образів Маті Божої, да? А чим відрізняється, наприклад, Маті Божией не устаёнцей помоться, у нас тут есть образ. Я не знаю, где он, я уже не помню просто. С какой стороны? Все видели? Ружанцовая у нас есть. А неустанной помоться я уже не помню, была, не была, уже точно. Ружанцовая. И чем отрознивается Маті Божия Вострабрамская, милосердная? Чем отрознивается, скажите? Что нету? Пана Иисуса нема. Но на самом деле он есть. А где он? Под сердцем. И она беременная. Это образ милосердности показывает, что Мать Божия с руками, и она після звествования. И она носит под сердцем Пана Иисуса. Это такий ось малюнок, правда, в образ, правда, який ми разом з вами
адрозніваецца ад іншых. Звычайна Маці Божая на руках Пана Ісуса трымае, а тут у пакоры, паглядзіце, апушчаная галава. Што значыць? Пакора, правда? Рукі трымае як? Скрыжаваныя, правда? Знак прыняцця, правда, волі Божай, правда, то, што яна прымае. І Пан Езус пад яе сэрцам. Пан Езус заўсёды ёсць разам з Маці Божай. Ён як маленькае дзіцятка, правда, яшчэ не намаляваны здесь, але ён разам тут ёсць, правда, пад яе сэрцам. Паглядзіце, што яшчэ там, што дзеці яшчэ бачыце на этом абразе? Як іначе, што вы є там яшчэ ёсць? Якія атрыбуты ёсць? Што бачыце яшчэ на Маці Божай? Што ёсць? Хто што ёсць? А дзе свечку? Покажи мне свечку. Не, ну на образе. Не свечка, которая стоит возле образа. Что еще тут цікавое есть? Ну? Головной убор, как солнце, да, правильно. Большая такая корона, правда, и она их солнце, правда. Откуда мы это ведаем? С Библии, правда? Солнце. Маці Божа вельми часто проявляется как солнце. А что еще тут есть? Кто вот это такое? Кто? Кого частей отрезали? Не-не-не, это у нас что такое внизу? Луна, месяц. Так само мы откуда это ведаем? С Библии, знову же. Месяц под ее стопами, правда? Месяц под ее ногами, правда? А на короне что там? Еще есть сверху. Зорки. Сколько зорок считали? Ну сколько зорок? 12 зорок. 12 должно быть. Ну-ка, пересчитайте, считать. Кто умеет считать в школе? Учили считать? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 зорок. А что зорки символизируют? Месяц, зорки, правда, что они символизируют? Божию ласку, якая светится, правда, для всех, кто звертается до Маті Божей. Кстати, вот с этого образа, вот этот значок Евросоюза когда-то взятый был, с этого образа. Эти зорки, эти вот, корона зорков. И в особливый способ, конечно, у некий важный момент, правда, мы приходим до этого, что она для нас милосердна. Чему милосердна? Потому что она нам пробачає все. Коли она нас в особливий спосіб пробачила? Як ви думаєте? Дети, коли нас Маті Божа особливий спосіб пробачала? Помните? В який момент, коли Пан Єсус висів на крижі, а хто стояв під крижем? Маті Божия, правда? И она стояла там, унизе, правда, плакала, коли люди крыжовали її сина, правда, самое страшное, глядеть на боль своего дитяти. И, правда, и она пробачала нас в той момент, и она терпела разом, пам'ятаєте вот эту фразу, что меч проникне сердце Марии, правда? И она соправды переживала, правда, этот меч проник это сердце Марии. Я уже вспоминал колись, на вот учора, кто был, что вот эти еще зорки вокруг короны Маті Божией еще символизируют яенные слезы. Есть у Испании, у Андалусии такая традиция и легенда навод, что коли Мария плакала под крыжем Пана Езуса, ангелы сбирали ее слезы и разносили по всему небу. И вот все это зорки, испанцы верят, что все эти зорки это слезы Марии. И она светит этими слезами, пробачаючи все человечество, пробачаючи всем нам, пробачаючи за все грехи, правда, які мы в особливий спосіб, правда, в этом житті совершаем. Мы грешні, як ми вже сказали. Але ми просимо пробачення не тільки у Єсуса, але й у Марії, так само у некий спосіб. І вона іменно в особливий спосіб з'являється для нас милосердною матір'ю. Ми до неї звертаємося, ми до неї утікаємо. І вона бачить наше серце. І вона бачить усіх нас, чим ми живемо, правда, як ми живемо. І сьогодні цей чудовний образ, сьогодні ми вітаємо тут, у нашому костелі. Сьогодні діти, після святої мши, попросите Маті Божу штості для своих батьков. Хорошо? Для себя можете попросить. Поглядите, что это сбудется. Вы можете сегодня особливый способ это сегодня попросить тут, перед этим образом. После святой мши на хвилиночку подойдите и попросите этот чудовный образ. Копия этого образа находится у Вильнюсе. Там этот образ с 16 столетия приносится, правда, великие ласки.
тым, хто да яе прыходзіць, атрымліваюць сапраўды вялікія Божыя дары. Таму сёння яна прыйшла до нас. Понятно, что это не оригинал, это копия гэтага абразу, але тым не менш, Маці Божа, она ўсюды адзіная. Чи она у нас удома, чи она у нас у касцеле, яна тая самая Маці, у розных абразах, у розных фігураках. Правда, гэта культ нашай Маці Божай. Таму яна нам паказвае гэты шлях да вечнасці. А што збылося, хто ведае, што потом збылося з Маці Божай сталася? Яна памерла чи не? Дзеці, што збылося? Ну, Езуса павесілі на крыжы, а што збылося з Марыяй? Что? Не, от горя не умерла. Не. Яна еще много працы зробіць. Дапамагаць будзе апостолам. А што пазней адбудзецца з ёй? Што з ёй будзе? Як яна закончыць сваё жыццё? Ну, дарослыя, подсказвайце, дзеці. Небо ў шэсце будзе. Што значыць, яна пойдзе, будзе з целом и душой узятая на небо, представляете? Яна единственная в истории человечества человек, который там, на небе, вместе с телом и душой, представляете? Обычно тут и только души идут, а она вместе с телом и душой там находится, правда, представляете? Потому что она не имела граху, она была беззаганно зачата, она не имела этого граху, она была от самого нараджения без граху. Не может что-то святое народиться с граховного человека, правда? Тому она была выбранная Богом как особливая, правда, мать. Таму гэта для нас прыклад. Когда мы глядзім на гэтыя абразы, то мы усведамляем вось гэты прыклад вось гэтай нашай мамы, якая для нас з'яўляецца прыкладам, примером, правда, ў нашым жыцці. Няхай так будзе з намі. Няхай мы будзем сапраўды верныя ёй. Няхай мы будзем асаблівы спосаб да ёй звяртацца. Розныя формы малітвы, ружанец, правда, літаніі розныя, правда, якія мы з вами формы знаем, малітвы, правда, якія малітвы мы ведаем, дзеці, да Маці Божай. Здровасць Марыя, правильно, здровасць Марыя, под твою оборону, правда, под твою опеку, чи вітай, Марія, правда, хто як удобно, то на яким языку моліцца, але перадусім гэта вялікі скарб гэтай вялікай Божай любові Марыі да ўсіх нас. Таму варта нам сёння дзякаваць ёй, і таму яна сёння тут стаіць перад намі. І пасля мшы кожны, і дарослыя, і дзеці можаце сёння праз хвілінку асабліва штосьці папрасіць для сябе, для сваіх блізкіх. Я думаю, што яна сённяшнія нашыя малітвы прадставіць Езусу. А представляете, когда мы просим Пана Бога, когда нас что-то мама попросит, мы сделаем, чи не? Делаем, чи не делаем? Сделаем? Вы представляете, Пана Иисуса мама попросит что-то сделать, Он сделает нам? Наверное, чему не? Пан Иисус, думаете, был непослушный, маму не слухался? Я думаю, если мы что-то просим у Пана Бога, то что Он не послухает свою мать, или мы про яе попросим. Договоримся. Правда? З Маці Божай, каб яна нам выпрасіла гэтыя Божыя ласкі. Гэта і ёсць наша вера, таму мы няхай сёння будзем удзячныя ёй за дар нашага жыцця, і няхай яна служыць гэтай святасці, таму што гэта наша адзіная дарога да збаўлення. Куды? Уверх. Там, у вечнасць, дзе нас чакаюць нашыя блізкія і нашыя родныя. Там наша месца, там наш дом. Не тут на зямлі, наш дом у вечнасці. Заўсёды мы пра гэта павінны памятаць. Так? То цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца ўсяго.
Аддаючы пашану Езусу Христу, валадару сусвету, праз заступніцтва Яго Маці і міласэрнасці узнясём нашыя просьбы да ўсемагутнага Айца. Молимся за Святый Костел, как его вера, надея и любовь показывали свету шлях до Божьего владарства. Молимся за Святого Отца, как под кіраўніцтвам Духа Святого Ён садзейнічаў умацаванню сярод хрысціянаў сапраўднай еднасці. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб, вырашаючы цяжкія праблемы, яны кіраваліся прынцыпам агульнага добра для ўсяго грамадства. Молимся за маладых людзей, якіх Христос кліча прапаведаваць добрую навіну о Божым валадарстве, каб дзеля Яго яны змаглі пакінуць усё і знайшлі ў гэтым сапраўднае шчасце. Молимся о добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за атрыманую ад Яго дапамогу. Узносім разам малітву падзякі за 10 пражытых гадоў лісіца Артёма і 45 пражытых гадоў Владзіміра з просьбай о Божым благаслаўленні, здароўі і асаблівым чынам заступніцтве Маці Божай. Цябе просім. Пане, выслухай просьбы свайго народу і праз заступніцтва Маці міласэрнасці атуляй яго заўсёды Тваёй дапамогай. Праз Хрыста Пана нашага. Thank you.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Пане наш Боже, мы приносим наши дары, каб скласти Тебе хвяру милостивления и прославления. Покорно просим Тебе, учини, каб, идучи за прикладом Наисвятейшей Панны Марии, мы сами стали приемною Тебе хвярой. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами, угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны Вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзеве. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, нашага Пана. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта, дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, прызнаем Твоё воскресение и чакаем Твоего присягу.
Успоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло облічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Yeah.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здаровая душа.
Помолимся. Милосердный Боже, даючи пашану Маті Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе, щодро наділи нас усіми потребними ласками, каб мы неспинно удоскональвалися у християнских цнотах, праз Христа Пана нашего. Пане Єзо, праз заступництва Марии, Маті Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само праз заступництва святого Юзафа, человека доверу, які опікаваўся Тобою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Парафіяльныя аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак каралева веравызнаўцаў, у аўторак Маці Христовай, у сераду звеставання Пана ў чацвер Маці Божай тройчы прадзіўнай, пятніцу каралевы пабожных школ, у суботу каралевы супакою, у нядзелю 18 гадзіне каралевы апосталаў. Інтэнцыя святого Ружанца на жніве. Будзем маліцца аб аздараўленні з хваробаў і аб ласцы веры, надзеі, любові для ўсіх хворых, самотных, пакінутых і зняважаных, каб яны маглі знайсці падтрымку з боку родных касцёла і грамадства. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць 29 ліпеня ўспамін святой Марты, Марыі Лазара, 31 ліпеня ўспамін святого Ігнацыя Лайолы, святара, 1 жніўня ўспамін святого Альфонса Марыі Лігуоры, біскупа і доктара касцёла. Это таксама першая субота месяца, ушановуем беззаганнае сэрца Маці Божай набажэнства о 9 гадзіне з раніцы. 2 жніўня ў гэты дзень можна атрымаць поўны адпуст фарцюнкулі з нагоды ўспаміну Маці Божай Анёльскай пры захаванні неабходных для гэтага умоваў. Таксама гэта першая нядзеля месяца, адарацыйная. З раніцы пасля імшы о 9 гадзіне выстаўленне на свяцейшага сакраменту, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя до 13:00. Пасля імшы у 13:00 эўхарыстычная працэсія, урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. Сёння, з рацыі ўспаміну святога Крыштафа, пасля святой імшы адбудзецца благаслаўленне усіх транспартных сродкаў, асвячэнне нашых машын і благаслаўленне кіроўцаў. Па гэтаму пасля заканчэння літургіі заахвочваю ўсіх вадзіцеляў сабрацца каля сваіх аўтамабіляў, выйдзе святар і пасля малітвы благаслаўлення здзейсніць пасвячэнне нашых транспартных сродкаў. Таксама распачалі мы перагранацыю Маці Божай у нашай парафіі. Парадак гэтай перагранацыі наступны. Сёння нядзельны парадак. Закончым мы малітву да Маці Божай у 18:30 святой імшой і урачыстым марыйным апалем на заканчэнне дня, а заўтра будзем трываць пры адарацыі, пры малітве, пры абразе Маці Божай. У 7:30 будзе ютрань да Маці Божай, святарская, 8 святая імша, 8:30 ружанец, у 9 таксама святая імша, і з 9:30 до 17:00 чуванне і адарацыя перад абразом Маці Божай уключна. Увесь дзень касцёл будзе адкрыты, заахвочваю да такога прыватнага наведвання і малітвы да Маці Божай па меры магчымасці, па меры часу. А ў 17:00 развітанне з абразом і перадача наступнай парафіі нашага дэканату. Таксама з 30 па 31 ліпеня адбудзецца пілігрымка Ліда Новагрудак да благаслаўлёных сясцёр Назара Танак-Мучаніц. Пачатак пілігрымкі ў 9:00 святой імшой у парафіі святога Юзафа Рамесніка. Усю патрэбную інфармацыю можна атрымаць у закрысты альбо непасрэдна ў ксяндза-пробашча ксяндза Артура. Таксама арганізоўваецца аўтобусная пілігрымка на ўрачыстасці ў гонар благаслаўлёных сясцёр Назаратанак у Новагрудку. Всю патрэбную інфармацыю можна атрымаць у закрысты альбо у пані Тэрэсы. Пры выхадзе з касцёла ёсць новы нумар дыцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Шчыра дзякую ўсім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вам добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай міласэрнасці.
цяпер з рацыі перагрынацыі даверым усю нашу парафію, усіх нас, нашыя сем'і, усіх нашых родных, пад асаблівую апеку Маці Божай, а пазней можна застацца на прыватную адарацыю, некалькі хвілін перад цудоўным вобразам памаліцца, а водителям напоминаю, что варто собраться каля наших автомобилей, и там отбудется их посвячение. Заставайся з намі ў кожны час, вядзі і ратуй нас, Маці міласэрнасці. Даручаем Табе, Маці, ўсіх парафіян без выключэння. Даручаем тых, хто абараняе і корміць перш за ўсё бацькоў, маці і бацьку. Марыя, просім Цябе, заступіся за іх, каб яны як мага лепш маглі выконваць сваё бацькоўскае заданне і пакліканне. Даручаем Табе, Маці, ўсе нашыя сем'і. Даручаем Табе, Маці, усіх старэйшых людзей, пенсіянераў, пажылых, хворых і пакутуючых, якія нясуць свой штодзённы крыж старасці і хваробы, каб умелі яго аб'яднаць з крыжам нашага Пана Езуса Хрыста. Даручаем Табе, Маці, тых, хто стаіць далёка ад Твайго Сына Езуса Хрыста і пагарджаюць Яго мукай, тых, хто змагаецца з рознымі залежнасцямі, з цяжкасцямі, таксама часта вядуць легкадумны стыль жыцця. Даручаем Табе, Маці, маладых людзей і дзяцей, надзею нашага грамадства і касцёла. Так шмат розных небяспек чакае іх у жыцці. Бязбожнасць і дэмаралізацыя, і распуста, наркаманія і п'янства, залежнасці і парокі, і яшчэ шмат іншых пагрозаў. Дапамажы, Маці, каб нашая цудоўная моладзь мела сілы супрацьстаяць перад абліччам зла, і каб стала сапраўднай надзеяй касцёла і грамадства. Даручаем Табе, Маці, святароў, якія служылі і ў нашай парафіі. Даручаем Табе і тых, якія цяпер служаць у нашай парафіі, а таксама паходзяць з нашай парафіі. Даручаем Табе, Маці, тых, хто рыхтуецца да святарства і манаства, і просім аб шматлікіх новых і святых пакліканнях да святарства і законнага жыцця з нашай парафіі. Давяраю Табе, Маці міласэрнасці, сваю асобу і душпастырскае служэнне ў Хрыстовым касцёле. Даручаем Табе, Маці, усіх удзельнікаў сённяшняй урачыстасці, якія на працягу Твайго адведзінаў маліліся перад Табою, каб аддаць Табе, Марыя, належную пашану, каб Ты магла змяніць нашыя сэрцы, растаптаць галаву шатана і атрымаць асалоду ад святасці сваіх дзяцей. Дапамажы, каб пасля нашай часовай пілігрымкі на зямлі мы маглі цешыцца разам з Табою небам. Даручаем Табе, Маці, увесь наш дэканат, святароў, кансакраваных асоб і ўсіх вернікаў, каб мы будавалі адзіны дыяцэзіяльны касцёл як частку паўсюднага касцёла. Заставайся і будзь надалей з намі, Маці міласэрнасці, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Pan z Wami. Niechaj Was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta.